На тэрыторыю каля завода «Цветатрон» будаўнікі прыйшлі не так даўно, а сёння яны ўжо кладуць цагляную кладку на ўзроўні другога паверха. Працуюць тут 65 чалавек з чатырох будаўнічых арганізацый аб'яднання «Брэст-Аблсельбуд». Акрамя цаглянай кладкі вядуцца работы па ўладкаванні маналітнага каркаса і па мантажу калон гаража. И также сегодня проводим работы по вспомогательным зданиям. Это склад хранения баллонов, склад мойки автомашин. Также выполняем работы по вертикальной планировке, по устройству теплотрассы проводим работы с таким расчетом, чтобы в ближайшее время запустить тепло на объект. Пляцоўка пад новую станцыю падабрана зручная. І машынам хуткай меддапамогі ёсць дзе разгарнуцца, і час даезду да пацыентаў зарэчных мікрараёнаў будзе аптымальны. Запишем вызов, 25-я бригада. Улица Суворова, 110. Пры экстранных выкліках хуткая меддапамога павінна прыбыць да пацыента за 15 хвілін. А гэта даволі няпроста сёння, калі станцыя знаходзіцца ў цэнтры горада ў вельмі сцісненых умовах. Конечно, станция скорой помощи в Новом Заречном микрорайоне нам очень нужна. Микрорайон строится быстро, растет количество населения, тем самым увеличивается количество вызовов. Все мы знаем, насколько загружены автомобильным транспортом дороги города, особенно в час пик. На сённяшняй станцыі хуткай меддапамогі належных умоў няма ні для людзей, ні для машын. Апошнія стаяць на вуліцы, а ў зімовы перыяд гэта стварае асаблівыя цяжкасці. Вся медицинская аппаратура, которая должна храниться при температуре не ниже, чем плюс 8, бригады, возвращаясь на базу, все это кардиографы, дефибрилляторы и остальные аппараты берут, все несут в здание, объявляется бригада на вызов, они опять берут это все, несут в машины. Новой скорой помощи в новом здании будет теплый гараж. Цёплы гараж на 12 аўтамабіляў, свае стэрылізацыйныя, пакой для дэзінфекцыі адходаў, блок для запраўкі кіслародных балонаў. Усё, чаго зараз на станцыі няма, з'явіцца ў новым будынку. Проект-аналог был взят за основу здания скорой медицинской помощи, которое располагалось в городе Минск. Представляет собой трехэтажное монолитно-каркасное здание, где будет находиться на первом этаже медработники, то есть все необходимые кабинеты. Второй этаж у них предназначен для того, чтобы где-то какие-то комнаты отдыха, а третий этаж — это будет располагаться вся администрация. На эскізах будынак выглядае сапраўдным прыгажуном. У рэальным жыцці ён прадстане перад гараджанамі ў наступным годзе. Будаўнікі абяцаюць здаць аб'ект у эксплуатацыю, як і плануецца, у жніўні. З'яўленне новай станцыі хуткай медыцынскай дапамогі дазволіць значна палепшыць даступнасць хуткай неадкладнай меддапамогі жыхарам паўднёва-заходніх мікрараёнаў горада, а ў іх сёння пражываюць ужо каля 100 тысяч чалавек. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».